Новыя дэталі ў гісторыі знікнення Анжэлікі Мельнікавай. У Беларусі істотна падаражэе алкаголь і увага, у вашыя дзверы пагрукаюцца камунальнікі. Гэта праграма Белсат онлайн і мы пачынаем. Учора ўвечары ў Берасцейскім раёне здарылася жудаснае дарожна-транспартавае здарэнне. Каля аграгарадку Чарнаўчыцы амаль што ўвасобіўся сцэнар фільму «Пункт прызначэння». Сутыкнуліся легкавы аўтамабіль і лесавоз. Удар быў такой сілы, што пасажырка легкавіка была заблакавана ў салоне. На месца прыбылі працаўнікі МНС. Выкарыстоўваючы спецыяльны гідраўлічны інструмент, ратавальнікі дэблакавалі жанчыну і перадалі яе брыгадзе хуткай дапамогі. Пацярпелая шпіталізаваная, а ДАІ высвятляе ўсе абставіны здарэння. У Менску праводзяць гастранамічны эксперымент. У менскіх школах абнаўляюць падыходы да харчавання. У рацыён вучняў актыўна ўводзяць свежую зеляніну. Пілотны праект запусцілі ў 2 навучальных установах гораду. Дзецям ужо прапаноўваюць плоў з кропам і свежыя салаты, а ў планах уключыць у меню піцу са шпінатам і супы з зелянінай. Мэта ініцыятывы – зрабіць школьныя абеды больш карыснымі і багатымі на вітаміны. Калі эксперымент прызнаюць удалым і ён спадабаецца вучням, новы рацыён плануюць распаўсюдзіць на ўсе школы гораду. Пракуратура Лёзненскага раёну выявіла сур'ёзнае парушэнне ў абслугоўванні сістэмы водазабеспячэння. Праверка паказала, што ў вёсках Кляўцы, Вялешкавічы, Адаменкі і Новае сяло не выконваюцца санітарныя нормы. На аб'ектах адсутнічала паўнавартасная агароджа, а брама ў зоны водазабору была не замкнутая, што давала бесперашкодны доступ да крыніцаў людзям і жывёлінам. Гэта стварыла рызыку забруджвання падземных водаў і пагрозу здароўю насельніцтва. Пасля правярання пракурор вынес кіраўніцтву Віцебск аблводаканалу прадпісанне з патрабаваннем неадкладна ліквідаваць усе выяўленыя парушэнні. Беларуская адміністрацыйная мапа працягвае змяншацца. Стала вядома, што знікла вёска Стуканы, што была ў Талачынскім раёне на Віцебшчыне. Адпаведнае рашэнне было прынята яшчэ 24 сакавіка 2026 года. Стуканы – гэта ўжо трэці населены пункт, які знік з мапы краіны з пачатку года. Раней аналагічны лёс напаткаў вёскі Бель і Саладоўня. Змены ўжо ўнесены ў афіцыйны рэестр адміністрацыйна-тэрытарыяльных адзінак. Гэты працэс ёсць часткай шырэйшай тэндэнцыі ў рэарганізацыі тэрыторыяў, якія апошнім часам закранулі не толькі асобныя вёскі, але і сельсаветы ў розных рэгіёнах Беларусі. У Беларусі стартаваў штогадовы веснавы агляд жылых дамоў. Камунальныя службы пачалі маштабную інвентарызацыю стану будынкаў пасля зімовага перыяду. Спецыялісты правяраюць усё ад вентыляцыйных каналаў і дымаходаў да фасадаў, дахаў і гаўбцоў. Асобны пункт правярання – праца лічыльнікаў электраэнергіі, асвятлення пад'ездаў, а таксама стан прыдымавых тэрыторыяў, уключаючы дзіцячыя спартовыя пляцоўкі. Мэта праверак – аператыўна выявіць дэфекты. У выпадку выяўлення небяспечных участкаў камунальнікі абавязаны альбо неадкладна іх ліквідаваць, альбо, калі гэта немагчыма, агарадзіць ці дэмантаваць пашкоджаныя элементы. Гэта планавая працэдура, неабходная для гарантавання бяспекі жыхароў і падрыхтоўкі дамоў да летняга сезону. У гісторыі знікнення экс-спікеркі Каардынацыйнай рады Анжэлікі Мельнікавай раскрываюцца новыя дэталі. Высветлілася, што пасля знікнення ў 2025 годзе яна набыла 2 кватэры ў сталіцы, адна з якіх месціцца ў ЖК «Маяк Менску». Але хто быў прадаўцом? Супольнае расследаванне «Зеркала» кіберпартызанаў выявіла, што прадаўца кватэры Алексея Чалаева не існуе. Гэта пашпарт прыкрыцця агента вайсковай контрвыведкі КДБ Алексея Лабеева. Менавіта ён быў з Мельнікавай на Шры-Ланцы перад яе знікненнем. Папярэдняя ўладальніца жытла Ангеліна Радыёнова таксама аказалася фіктыўнай асобай. Яе пашпарт быў выдадзены ўсяго за некалькі дзён да ўгоды. Былая спікерка Каардынацыйнай рады Анжэліка Мельнікава перастала выходзіць на сувязь 25 сакавіка 2025 года. Перад знікненнем яна выявіла грантавыя грошы Каардынацыйнай рады, а таксама грошы кіберпартызанаў на суму $150 000. Журналісты-расследавальнікі высветлілі, што Мельнікава праз Вялікую Брытанію і Шры-Ланку прыбыла ў Аб'яднаныя Арабскія Эміраты. Што з ёй было далей, невядома. Перад выбарамі ў Каардынацыйную раду 4-го склікання пачалі з'яўляцца навіны пра Мельнікаву. Здымкі вельмі падобны да яе жанчыны у спартзале Менску, паведамленне пра тое, што на яе імя набытыя 2 кватэры ў сталіцы.
Як паведамляе выданне онлайнер, беларуска трапіла ў непрыемную гісторыю падчас паездкі ў Аб'яднаныя Арабскія Эміраты. Усяго 5 мегабайт інтэрнэту каштавалі ёй 318 рублёў. Нягледзячы на тое, што дзяўчына купіла пакет 1 гігабайт за граніцай плюс, яна паспела скарыстацца інтэрнэтам да таго, як паслуга актывавалася. Аператор патлумачыў, што тарыфікацыя пайшла паводле стандартных роумінгавых ставак. У выніку ўтварыўся доўг, нумар заблакавалі, а праз няўплату канчаткова адабралі. Эксперты раяць падключаць інтэрнэт-пакеты яшчэ да вылету і ўключаць іх толькі пасля прыбыцця ў краіну. Абавязкова дэзактывуйце фонавыя абнаўленні ў наладах смартфона і, калі інтэрнэт не патрэбны, падключайце бясплатную паслугу забароны інтэрнэту роумінгу. Будьце пільныя, бо тэхніка можа спажываць трафік без вашага ведама. Міністэрства фінансаў Беларусі выпусціла пастанову, якой павялічыла цану некаторых акцызных марак на алкаголь. У прыватнасці моцна вырасла цана акцызнай маркі на частку імпартнага алкаголю. Цана акцызнай маркі для маркіроўкі алкагольных напояў павялічана з 7 до 10 копеек. Ёсць таксама самаклееныя акцызныя маркі фарматам 110 на 17 мм для маркіроўкі імпартнага алкаголю. Калі на імпарт не распаўсюджваецца выключнае права дзяржавы, то такая акцызная марка будзе каштаваць 10 рублёў замест 3 рублёў раней. Пастанова ўступае ў сілу праз 3 дні. Акцызная марка – гэта абавязковая налепка на кожную бутэльку, за якую плаціць вытворца або імпарцёр. Калі цана маркі расце, то хутчэй за ўсё гэта будзе закладзена ў канчатковую цану тавару. То бок, алкаголь можа падаражэць. У беларускіх лясах адкрыўся сезон ціхага палявання. У соцсетках грыбнікі масава хваляцца фотаздымкамі першых смаршкоў і страчкоў. Аднак медыкі заклікаюць да максімальнай асцярожнасці. Вясновыя грыбы – адны з самых рызыкоўных. Важна адрозніваць віды. Страчок звычайна афіцыйна лічыцца атрутным. Ён утрымлівае таксін гіраметрын, які разбурае печань і клеткі крыві і не заўсёды нейтралізуецца пры гатаванні. Смаршкі умоўна ядомыя. Іх можна спажываць толькі пасля таго, як доўга варылі, і абавязкова зліваць ваду. Асноўная пагроза – іх вонкавае падабенства. Памылка пры зборы можа каштаваць дорага, ад млоснасці да сур'ёзнага пашкоджання ўнутраных органаў. Сімптомы з'яўляюцца праз некалькі гадзінаў, ад часам і сотняў. Калі вы не ўпэўненыя ў сваіх ведах на 100%, лепш пакіньце грыбы ў лесе. Здароўе даражэйшае за любы вясновы делікатэс. На грунтавых кортах турніру серыі WTA 1000 Madrid Open здарылася сенсацыя. Арына Сабаленка, першая ракетка свету, пацярпела другую паразу ў сезоне 2026, саступіўшы амерыканцы Гейлі Баптыст. Матч прайшоў драматычна. Сабаленка выглядала нестабільнай, але вынік вырашыў характар Баптыст. Амерыканка ў няўзрушным стылі адгуляла 6 матчболаў і вырвала перамогу 2-6, 6-2, 7-6. І на гэтым мы сёння ставім кропку. Беражыце сябе. З вами быў Руслан Ігнатовіч. Пабачымся.